Весна прийшла, суботнікі принесла. Пакуль чыноўнікі ў Магілёве рапартуюць пра зарад энергіі з граблямі ў руках, звычайных людзей гоняць месці двары замест адпачынку. Дыктатар зноў супакойвае журналістаў. Маўляў, за крэсла не трымаецца, аўтамата больш не возьме і наогул. Народ яго сам выбраў. Я не держусь за эту власть. Савецкая Беларусія цяпер экстрэмісцкая. Так вырашыў суд у Мёрах. Пашкадаваў воўк кабылу. Лукашенко, Трамп і забраныя фуры. Чаму дыктатар раптам пачаў спачуваць Дональду Трампу і скардзіцца на байденаўскіх людзей у Кангрэсе, а таксама цуд міласэрнасці. Лукашенко вырашыў вярнуць палякам і літоўцам затрыманыя фуры. Этим Ругиненам им пофиг это все. У Брэсце двухгадовы хлопчык збег ад цёткі на самакаце так хутка, што мінакі не змаглі дагнаць. Чым скончылася пагоня за маленькім уцекачом? Тым часам па краіне бушуюць пажары. Адны паляць смецце разам з хатамі, іншыя падпальваюць траву дзеля цікавасці. Чаму беларускі спосаб навядзення парадку заканчваецца пратаколамі і попелам? Добрый дзень! У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем! Сёння субота, 21 сакавіка, дзень вясенняе раўнадзенства. Дзень становіцца большы за ноч, пачынаецца сапраўдная вясна. Хтосьці звязвае гэта з першымі кветкамі, з прылётам буслоў, а ў Беларусі прыход вясны – гэта найперш пачатак сезону суботнікаў. У Магілёўскім парку мітусяцца не толькі гракі, але і дэпутаты і чыноўнікі. Предприятия, коммунальные службы, горожане активно отвлекаются, и мы начинаем после зимы приводить свой город в порядок. Завершится у нас эта акция 18 апреля. Республиканским субботником мы, скажем так, завершим все работы по благоустройству очистки города, которые запланировали. Все те, кто выходит и работают на свежем воздухе, заряжаются позитивом, заряжаются хорошим настроением, энергией, потому что мы делаем большое дело, делаем наш город еще чище и красивее. Як жартавалі ў савецкі час, нам хлеба не трэба, работу давай. Мы помогаем мужчинам на самых сложных работах. Каким настроением? Вот с таким. Год белорусской женщины рулит. Праўда, у Беларусі, здаецца, няма сезонных суботнікаў. Ганяюць зімой і на снег, і ў ясную восень на прыборку. Вядома, дэпутатамі, прапагандыстамі оно можа і карысна папрацаваць на свежым паветры. А вось звычайны чалавек, які хоча адпачыць пасля працоўнага тыдня, не можа пабыць дома або выехаць на прыроду. Бо трэба ісці месці дзяржаўныя двары. І трэба яшчэ рабіць шчаслівы выгляд. Рыхтак, як у адным сумнавядомым месцы з іх лозунгам «Праца робіць свабодным». Тым часам галоўная магілёўская дэпутатка заклікае прыбраць сабачыя кучы. Где-то, быть может, недобросовестные хозяева животных не убирали со своими собаками. Такое тоже, к сожалению, есть. Поэтому я прошу всех, кто в том числе домашние есть, их зарегистрировать, для того, чтобы можно было создавать площадку, понимать, сколько же у нас собак. И, конечно же, убирать за ними. Вядома, тое, што сабакі напаскудзілі, прыбраць трэба. Але хто прыберыць тое паскудства, якое дэпутаты, ідэолагі ды прапагандысты кожны дзень уліваюць людзям у мазгі? 20 сакавіка пасля вырашэння пытання ЗК Лукашенку пацягнула пагаварыць са сваімі журналістамі. Ужо не на ферме, а ў сваім палацы. Там ён зноў згадаў, што паўтарэння 2020 года ў краіне не будзе. Все здесь под контролем. Мы больше не допустим 2020 года. Я не хочу бегать с автоматом по улице. Вядома, бегаць яму не прыйдзецца. І 2020 год не вернецца, як і любы іншы. Але будуць наступныя гады. Як вядома, генералы рыхтуюцца да мінулай вайны. Лукашенко ж у каторы раз заявіў, што не трымаецца за ўладу. Я для вас выгодный президент, запомните. Выгодный в том, что я не держусь за власть. Если кто-то иначе думает, дурак полный. Я не думаю о том, как ее сохранить. Я уже вот так этого наелся. Поэтому я не буду смотреть с точки зрения своей там позиции. Хотя, вот я сегодня утром над этим тезисом подумал, и я уже властью не бросаюсь. Это то, что мне вручил народ, сказал, давай ты руководи и отвечай за страну, а значит и за нас там 10 миллионов, 12 с гостями и прочее. Тихая, спокойная страна, дети наши. Я не бросаюсь. Но в нарушение всего и вся, и своих слов в том числе, я не держусь за эту власть. Я и людям более откровенно уже говорю. Бездельники, не хотите работать, не делаете то, не делаете это. Откровенно это делаю.
Ну, не понравится большинству народа. Скоро выборы, проголосуйте, изберете нового президента. Я этого не боюсь. Это действительно так. И в этом выгода для нашего народа. А вы верите, што ў Беларусі можна выбраць іншага кіраўніка, акрамя Лукашэнкі? Калі для вас это бяспечна, напішыце ў каментарах. Тым часам Мёрзскі раённы суд не спаў шапку і ў пятніцу 13 сакавіка прызнаў савецкую Беларусію экстрэмісткай. Рашэнне суду ўступіла ў сілу неадкладна. Не можа быць? Як так, спытаеце вы? Галоўная лукашэнкаўская газета стала экстрэмісткай? Але тут справа ідзе пра сатырычны тэлеграм-канал, які кпіў з палітычнае і грамадскае жыцця ў сучаснай Беларусі. І вось суровыя мёрзскія суддзі прызналі гэты кантэнт шкодным і непрымальным. Спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў папаўняецца рэгулярна. Зараз у ім больш чым 1900 сторонак. Можа, ўсё ж было лягчэй выдаць тоненькую кніжачку з дазволенымі сайтамі ды каналамі? Але што б тады суддзі ды розныя чыноўнікі рабілі? Лукашенко, размаўляючы з журналістамі, пашкадаваў Трампа. Што з таго, што ён кіруе самай магутнай краінай свету? Але ж яго паўнамоцтвы абмежаваныя. Ды і тыя праз 2 гады трэба будзе аддаць. Не можаш он к Лукашенко пайсці на чарговы тэрмін. Все на него как-то давят. Но и полномочия же у него не как президента. Если Конгресс принял решение, закон там ограничил, и все. А там же сидят байденовские люди. И он оказался один. Я говорю, что я когда-то переживал это. Двое власти – худший расклад для любой страны. Дональду осталось 2 года работать. Вот и весь вопрос. Дайте ему 3-й срок, будет другой президент, а не дадут. Лукашенко ж упэўнены, што будзе працаваць, пакуль яго ўперад нагамі з палаца не вынесуць. Але ж атрымліваецца і яго тэрмін абмежаваны. І з суровай цёткай з касой наўрад ці атрымаецца дамовіцца. І цётка это не Юля Тимошенко. Не толькі Дональда Трампа пашкадаваў Лукашенко, пашкадаваў он і літоўцаў з палякамі. Хто ж іх пашкадуе, як не Лукашенко, бо іх кіраўнікі пра свой народ ані не думаюць. По словах Лукашенко, вядома. Я приму решение, коль ко мне обращались, это дело президента, потому что мы таможни и прочее задействованы. Приму решение и думаю, с понедельника мы процесс возврата этих фур начнем. Мы вернем им этих фур. Сено можем возить, ну, наверное, не очень по полю они будут там эти ходить. Да и людей жалко. Жалко поляков, литовцев этих. Поэтому мы вернем. Пашкадаваў воўк кабылу, пакінуў хвост і грыву. Гаспадар слова. Сам забраў, сам і верне. Ці ўсё штосьці іншае яго да гэта змусіла? Не толькі яго прыродная дабрыня. Як думаеце? Калі з Беларусі чакаюць дарослыя, то ў берасці ад цёткі вырашыў уцячы 2-гадовы хлопчык. Ён скочыў на самакат і паімчаў у невядомым кірунку. Дзіця рухалася так хутка, што мінакі не змаглі яго дагнаць і выклікалі міліцыю. Хлопчык паспеў нават пакінуць самакат у падземным пераходзе і пайсці далей, але яго хутка знайшлі міліцыянты. Дзе ж ты ад іх у Беларусі падзенішся? Сколько тебе лет? Ну, года 3, наверное. 2,5-3. Як высветлілася, цётка літаральна на хвіліну згубіла ўвагу. І гэта ахапіла, каб хлопчыка і след прастыў. На шчасце, гісторыя скончылася без наступстваў. Дзіця вярнулі родным цэлым і здаровым. Відаць, перад гэтым ён паслухаў казку пра калабка. Не толькі з дапамогай грабляў ды мячолак наводзяць парадак беларусы. Часта яны звяртаюцца да агню, таму і бушуе ён па ўсёй Беларусі. І вінаватыя тут не нейкія ворагі, а самі гаспадары. Дом уничтожен, порядку с постройки. 12. Дом уничтожен, постройки. У Шумілінскім раёне ў вёсцы Роўная гаспадыня навяла парадак на сваім падворку. Спаліла смецце, а разам з ім агонь знішчыў дом і гаспадарчую пабудову. Думаю, выйду, а дома так ладненько заболел травинку эту несчастную. А сарай этот большой, пуня, шаха это, обернулась назад, гляжу, прямо дым с комина идет. Я у хату, а там уже огонь. А на Гарадзеншчыне летні згарэў лес і некалькі вёсак. Вінаватым аказаўся мясцовы жыхар, які ішоў цёпленькі з застолля і дзеля цікавасці падпаліў сухую траву. Можа, хацеў з дапамогай агню навесці парадак. У выніку пажар патушылі, а на небараку склалі пратакол. Але часам да людской неасцярожнасці далучаецца і прырода.
Так, у Мінску на вулиці Гарэцка з-за дожджу адбылося замыканне ў правадах і загарэлася асвятляльная апора. Яе ўдалося патушыць, але потым стыхія зноў вярнулася. Так гэта выглядала з розных ракурсаў. Таму будьце асцярожныя з агнём і электрычнасцю. На сёння ў нас усе навіны. Добрай вам нядзелі. Дзякуй за лайкі і каментары. Это вельмі важна для нас. Калі для вас это бяспечна, стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа. Да сустрэчы.